Вітання, поважані сябри! Сьогодні п'ятниця і з вами знову я і проект «Кожна п'ятниця родне своє». Як тільки уваходиш у Новосмотрівську школу, кожного на уваході вітає сам Аркадій Олександрович. Ну що, поважані, а ми накіровуємося у музей. У памяшканні музея было вельмі шумна. Дзеці пачатковых класаў цікавіліся ўсім, што знаходзілася пад шклом. Асаблівую увагу да сябе прыцягнулі цымбалы, на якіх граў паэт. Про кого вы сейчас узнаете? Про кого? Скажите. А кто такой Кулешов? Великий поэт. Дети, сегодня 6 лютого, день народжения Аркадия Куляшова. Пройшло 112 год с того дня, когда з'явився на свет наш вядомый белорусский поэт. У сердце людским завсёды буде жить имя Аркадия Куляшова, народного поэта Беларуси, нашего земляка. И сегодняшняя наша сустрэча присвячена его творчести. А пачнем мы з малой радимой поэта. Есть на свете родное местечко, там штогод бывают кірмаши. Мимо школы маленькая речка без мяне тече у тиши. Хатняя атмосфера, у якой рос хлопчык, была узнёслая, цёплая. І гэту ўзнёсласць бацькі стваралі мастацкім словам. Бацькі добра спявалі народныя песні, і Аркадзь Куляшоў гаварыў, што моя маці не спявала толькі тады, калі вяла урокі. Праз усё жыццё паэт пранёс любоў да сваёй маці. Я хаце абавязаны прапіскую, калыскую, падвешанай пад столь. Я маці абавязан кожнай рыскую, драўлянай лыжкаю, глінянай міскаю. Усім, чым працы абавязан стол. Я матчын спеў, я матчыны трывогі. Я матчын гнеў, які ўставаў на ногі. Юнацкае каханне. Да, менавіта так. У 14-гадовым узросце малады паэт напісаў верш «Бывай». Сёння гэты верш стаў легендарным. Бывай, абуджаная сэрцам, дарагая. Чаму так горка, не магу я зразумець. Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае. На ўсходзе дня майго, якому ружавець. Ці помніш першае нясмелае прызнанне? Над намі жаўранкам звінеў і плакаў май. Назаўтра золкае, туманнае світанне. Суровы позірк твой і мой немы адчай. Вайна. Яна застала Аркадзя Куляшова ў Хоцімску, дзе жыла яго маці. І калі Аркадзь вярнуўся ў Мінск, то не змог сустрэцца са сваёй сям'ёй. Жонка з дзецьмі пакінула горад. Аркадзь Куляшоў вырашае уступіць у Чырвоную армію. Там ён працуе ваенным карэспандэнтам у газеце «Знамя Саветаў». І з-пад яго пяра выйшла вельмі шмат твораў аб праўдзе вайны. Іх вядуць па жытнай сцяжынцы, 4 пад канвоем з дому, 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоніць цётку, сястру Міная. А Мінай – гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Цвёрда трымаўся юнак на дапросе, тоячы словы і думкі свае. Вораг жандар дакурыў папяросу і камсамольскі білет аддае. «Вось і білет твой», – сказаў ён ласкава. «І ад яго на вачах у людзей ты адсурайся, выгодная справа, жыць застанешся, жыццё даражэй». У той час, калі думкі не ладзяцца з радкамі, Аркадзь Куляшоў пачынаў перакладаць творы з рускай мовы на беларускую. За гэту працу ён быў удастойны дзяржаўнай прэміі БССР і прэміі ленінскага камсамола. Скажи мне, дядька, хоть шугала огнем Москва, ды каштавала французам страт яна. Былі ж хвіліны баявыя, ды кажуць, не абы якія, і помніць нездарма Расія пра дзень Барадзіна. Так, знаў людзей я ў нашым часе, парода волу звялася. Не той народ, не вы. Цяжкая іх сустрэла доля, іх мала, хто вярнуўся з поля. Каб не святых небёс у волі, не аддалі Москвы.
Невычерпальная крыніца Касцюковіцкая зямля, край паэзіі, блакітных азёр, зялёных лясоў, звонкіх песень. Кажуць, што рэкі птушкамі створаны, такімі малымі на першы пагляд, капалі і ў дзюбах адносілі ў бор яны мяшочкі з зямлёй і ляцелі назад. А Каня гуляла ды мыла іх з дзекамі, і птушкі паслалі ёй вечны праклён. Таму і лятае яна над рэкамі і просіць спіць аж да сённяшні дзён. Канаючы ўлетку штодня на спякоце, той рэдкаю кроплі яна існуе, што хмарка, дажджом прашумеўшы лістоце, з нябёсаў часамі пашле для яе. Я ўпарты, не кіну пачатыя справы, каменне крышу, разграбаю пяскі. Пад кпіна аматараў лёгкае славы капаю рэчышча ўласнай ракі. З надзеяй гляжу на крыніцу спатканаю. Хачу, каб яна разлілася ракой, не волгай магутнай, не нават камаю, хоць бесіддзю, што на радзіме маёй. Поэзия – Подвиг поэта! Дети, хвилиночку уваги. Сегодня вы приняли удел у республиканским проекте «Кожная пятница, родная свое». Чему мы сегодня запросили вас на это свято? Потому что для нас Аркадий Куляшов – это наш земляк, белорусский письменник. И мы про это повинны памятать и ведать его верши. Звяртайце увагу вось на гэты лагатып. Гэта менавіта датычыцца вось гэтага праекта. Ты до этого знал, что наш Аркадий Кулешов и писатель, и поэт, и переводчик, и журналист, и сценарист? До этого момента я не знал, что Аркадий Кулешов разносторонний человек. Было полезно узнать, да? Ну что ж, вот и работка наша подошла к концу. Ну а мы получили Много позитива, хорошего настроения и заряд